У шведскім горадзе Мальме прайшоў фінал вялікага музычнага фіналу Еўрабачання. Грандыёзнае свята, за якім назіраюць сотні мільёнаў гледачоў па ўсім свеце. Як яго называюць самыя арганізатары, гэта самае вялікае шоу на ўсёй планеце. Свята і шоу, за якім беларусы могуць толькі паназіраць, але не паўдзельнічаць. Віной усяму палітыка, якую вядзе беларускі рэжым. У 2021 годзе нашыя таленавітыя чыноўнікі вырашылі, што класна было падправіць на конкурс Еўрабачання песню з ідэалагічным падтэкстам, каб усе зразумелі, якая апазіцыя кепская і якія ў нас хорошыя ўлады. Чыноўнікаў папярэдзілі, на конкурс нельга адпраўляць песні з палітычнай афарбоўкай. Гэта забаронена правіламі конкурсу. Вось правілы, пачытайце іх. І ці то ў краіне не знайшлося ніводнага чыноўніка, які ўмее чытаць па-ангельску, ці проста ніводнай разумнай асобы сярод іх не было, але песню яны не змянілі, за што Беларусь з конкурсу выключылі. У наступным годзе за парушэнне правоў чалавека і палітычны пераслед апанентаў Беларусь бестэрмінова страціла права ўдзельнічаць у конкурсе, пакуль улады ў нашай краіне не пачнуць паважаць законы і міжнародныя дамовы. Ось так, беларусы засталіся без любімага музычнага свята. Ну а швейцарцаў віншую з перамогай, а ўкраіну з высокім трэцім месцам. Вітаю вас, гэта тыдзень за гарам-кулеем. І сёння ў праграме. Агент рэжыму Лукашэнкі ці бяглец па асабістых справах. Разбіраем выпадак польскага суддзі-перабежчыка, а таксама высвятляем, наколькі цікавым аб'ектам з'яўляецца Польшча для спецслужбаў Лукашэнкі і Пуціна. Гэта інфармацыя жудасная, бо калі нехта выбірае Беларусь, то гэта сведчыць аб тым, чые інтарэсы ён абараняў у папярэднія гады ў Польшчы. Гэта ненармальна выязджаць у Менск, дзе кіруе Лукашенка, і прасіць там прытулку. Нам ёсць над чым падумаць, але я яшчэ буду чакаць рапарту адпаведных службаў. Справа патрабуе тэрміновага развязання. Беларускія рэгіянальныя аэрапорты гатовыя прыняць дзясяткі тысячаў пасажыраў. Ну а пакуль гэтых пасажыраў няма, нават на гарызонце, дзяржава пераводзіць стратныя інфраструктурныя аб'екты на баланс мясцовых бюджэтаў. Аэропорт же не перевозит что-то, то есть воздух. Там должны быть люди, которые должны что-то покупать, должны отправлять какие-то товары. Это все большие проблемы. Жанчыны Лукашэнкі, у што яны апранаюцца, якія маюць аксесуары і колькі гэта ўсё каштуе. Чым больш адзінокім ён сабе адчувае, вельмі часта ён думае, надо яшчэ дабавіць партнёраў сабе, тады я точна не буду адзінокім. І гэта закалдованае кола. І я нават не здзіўлюся, што ў яго усе там на календары, на карандашы, і ён да кожнай ходзіць у нейкі свой асабісты дзень. Польскі суддзя Томаш Шмыт уцёк у Беларусь і папрасіў палітычнага прытулку ў рэжым Лукашэнкі. Свае дзеянні Шмыт патлумачыў тым, што не згодны з палітыкаю Польшчы і зазнаў на радзіме пераслед за сваю пазіцыю. З гэтай нагоды лукашэнкаўскія прапагандысты зладзілі маштабную прэс-канферэнцыю. Гісторыя перабежчыка вашай увазе, пасля чаго ў студыі з'явіцца былы часовы павераны ў справах Польшчы ў Беларусі, з якім мы абмяркуем гэтую рэзанансную гісторыю. На брифінгу ў прэс-цэнтры Біелта Томаш Шмыт падпісаў заяву аб адстаўцы, падтрымаў лукашэнкаўскі рэжым і паведаміў, што выступае супраць дзеянняў польскіх уладаў, якія, маўляў, вядуць краіну да вайны пад уплывам Вялікай Брытаніі ды ЗША. Чаму да панства прыехала? Чаму я да вас прыехаў? Калі казаць пра сітуацыю ў маёй краіне, то гэта выказванне пратэсту супраць таго, якую палітыку Польша праводзіць у дачыненні Беларусі і Расіі. Ta informacja jest zatrważająca. Гэта інфармацыя жудасная, бо калі нехта выбірае Беларусь, то гэта сведчыць аб тым, чые інтарэсы ён абараняў у папярэднія гады ў Польшчы. Гэта ненармальна выязджаць у Менск, дзе кіруе Лукашенка, і прасіць там прытулку. Нам ёсць над чым падумаць, але я яшчэ буду чакаць рапарту адпаведных службаў. Справа патрабуе тэрміновага развязання. Томаш Шмыт працаваў у ваяводскім адміністрацыйным судзе Варшавы, таксама кіраваў юрыдычным аддзелам у Нацыянальнай радзе суддзяў Польшчы. Але ў 2019 годзе ягоная прафесійная рэпутацыя пахіснулася. Жонка Томаша Эмі выкладала ў публічны доступ кампрамат на суддзяў, нязгодных з судовую рэформай у Польшчы. Праз гэты скандал Шмыт страціў і сям'ю, і свае пасады, але пазней дысцыплінарны суд дазволіў яму вярнуцца да працоўных абавязкаў. Сёлета справу аднавілі. Найбліжэйшымі месяцамі фігуранты гэтага скандалу могуць пачуць новае обвинувачення. Serdecznie witam Państwa.
z pięknej białoruskiej ziemi. Беларусь выдатная, палі, лясы, сонейка, трэба было крыху папрацаваць, сказаць словы праўды. Аднак нельга забываць і пра адпачынак. Такім чынам я еду ў горадню. Запрашаю вас у Беларусь, у гасцінную краіну. Уцёкі Шмыта ў Беларусі, ягоныя заявы сталіся поўнаю нечаканасцю для польскіх уладаў. З першага дня яны ўбачылі ў справе расійскі след. Шокуjąca інфармацыя. Шакавальная інфармацыя. Не магу гэтага пракаментаваць, але, напэўна, гэта быў нехта ангажаваны ў палітычную гонку на папярэдніх выбарах. Справа цалкам скандальная. Я ў шоку, калі казаць шчыра. Але мелі ж мы папярэдняга здрадніка. Здаецца, што гэта трошкі падобны выпадак. Як я разумею, расійская прапаганда лічыць, што яна ўжо вядзе вайну з НАТО. Але не, мы саюз абаронны. Савецкі саюз адзін раз ужо кінуў выклік цэламу НАТО і праз гэта распаўся. Праз некалькі дзён пасля інцыдэнту ў Польшчы адбылася калегія сакрэтных службаў. На ёй прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск заявіў, што з'яўляецца ўсё болей доказаў даўняй сувязі Шмыта з Беларусі і Расіяй. Маўляў, праз Шмыта спецслужбы гэтых краінаў маглі атрымаць доступ да сакрэтнай інфармацыі. Да расследавання справы польскім уладам спачатку спатрабілася зняць са Шмыта судзейскую недатыкальнасць. Пытанне сур'ёзнае, датычыць не толькі праблемы спадара суддзі Шмыта і ягоных уцёкаў у Беларусь, але і на агул уплыву да дзеянняў расійскай і беларускай выведак у нашай краіне. Я даручыў падрыхтаваць таксама даклад пра гэтыя выпадкі. Папярэдне ў справе выцеку звестак дзейная польская ўлада абвінаваціла сваіх папярэднікаў партыю «Закон і справядлівасць» ПіС. Суддзя Шмыт атрымаў павышэнне падчас кіравання партыі «Закон і справядлівасць». Ён быў чальцом групы ненавіснікаў, якая працавала на ПіС. Гэта дзіця ПіС, і ПіС нясе адказнасць за гэтае дзіця. Мы ведаем, што ёсць гібридныя атакі, шпіёнскія атакі з боку Расіі. Таму нам трэба павысіць узровень асцярожнасці і кантролю над найбольш важнымі асобамі ў дзяржаве. Узнікае істотнае пытанне, колькі яшчэ асобаў улады Беларусі завербавалі ў эпоху ПіСу. Здаецца, маштаб гэтага можа быць значна больш. Перад Томашам Шмытам палітычнага прытулку ў рэжыму Лукашэнкі прасіў польскі жаўнер Эміль Чэчка. У Польшчы супраць яго завялі крымінальную справу за дэзерцірства. У Беларусі з ягонай сітуацыяй скарыстала прапаганда. Чэчка апавядаў абсурдныя гісторыі пра расстрэл польскімі жаўнерамі сотень мігрантаў і нават валанцёраў на беларуска-польскай мяжы. У сакавіку 2022 года Чэчку знайшлі павешаным. Яго пахавалі ў Беларусі. На супрацу з рэжымам адкрыта пайшлі і іншыя грамадзяне Польшчы. Палітолог і прадпрымальнік, вядоўца праграмы «Думкі пра Польшу» Даніэль Мікусак, палітычны уцякач і грамадскі актывіст, аўтар ютуб-каналу «Поляцы на Беларусі» Павел Янскі, дзейны палітык і былы чыноўнік Кшыштоф Талвінскі, рэдактар радыкальнага левага сайту strike.eu Маці Вішнеўскі і блогер «Пан Нікт» Томаш Грыгуць. Усе яны рэгулярна выступаюць на беларускім дзяржаўным тэлебачанні на баку рэжыму Лукашэнкі і супраць палітыкі Польшчы. Большасць гэтых уцякачоў такім ці іншым чынам трапляла пад апеку Дмітрія Белякова, кіраўніка псеўдаправаабарончай арганізацыі «Сістэмная праваабарона». Шмыт пакуль з ягоных паслугаў не скарыстаўся, а ў Польшы ж працягваецца спрэчка. Быў ужо экс-суддзя агентам расійскіх ці беларускіх спецслужбаў ці проста ўцёк у нашу краіну ад крымінальнага пераследу. Алена Скрабанова, Всеволод Шлыкаў, Белсат. Пытанне аб прычынах і наступствах гэтай справы накірую да Вітальда Юраша, дыпламата, былога часовага паверанага ў справах Польшчы ў Беларусі, а зараз журналіста ўплывовага польскага выдання net.pl. Добрый вечер, спадар Витальд. Добрый вечер. Я перейду на русский язык, вам так удобнее будет отвечать. Простите, я так и не выучил и не размовляю на белорусской мове, простите. Можа, калісьці яшчэ у вас будзе такая магчымасць. Я бы хотел начать с истории вот с судьем Томашем Шмытом. Белорусы очень хорошо помнят историю с Эмилем Чечко. Вот в нашем сюжете только что было показано с перебежчиком. И тогда, и сейчас, в этой случае с судьей, белорусская пропаганда очень хорошо использовала два этих случая. Пресс-конференции, какие-то небылицы, которые тогда рассказывал этот солдат про то, что массово убивают в Польше мигрантов. Сейчас этот судья. Вы видите какие-то параллели в этих двух историях? Ну, есть одна, что они сбежали в Беларусь, но на этом параллели и заканчиваются. Чечко был, ну, он погиб, и, ну, возможно, это не очень элегантно так сказать, но он не был очень умным человеком, мягко говоря. И вряд ли он мог передать какую-то существенную, интересную информацию белорусским спецслужбам. А вот Шмидт – это случай гораздо хуже с нашей точки зрения.
Чечко. Во-первых, гораздо хуже, поскольку, если вы, наверное, заметили, что за последнюю неделю он дал больше интервью, чем Чечко за все свое пребывание в Беларуси. Но при том он, видимо, понимает, что говорить и как. Но самое плохое это то, что он, скорее всего, был не только перебежчиком и изменником, но и шпионом, скорее всего. А почему вы так думаете? Почему? Поскольку у него был доступ к гостайне, у нас по закону у всех судей есть такой доступ, это, кстати, надо изменить. Должна существовать какая-то система контроля даже за судьями. Он занимался как раз доступом к гостайне. То есть он читал, например, документы, в которых госслужащий, который не получил вот этого доступа, в документах описано, почему, по мнению спецслужб, он не должен вот этого доступа получить. И там, например, если, есть компромат или какие-то слабости человека, человек что-то скрывает и так далее. То есть, вот эта информация – это своего рода инструкция по вербовке. Но инструкция написана контрразведкой. А сейчас, скорее всего, эта информация есть у белорусских спецслужб. А почему вы думаете, что он все-таки был шпионом? И если действительно, например, он раньше тоже сотрудничал, передавал информацию, почему он выбрал именно сейчас этот момент, чтобы убежать? Вот это самый интересный момент, поскольку министр, который отвечает за спецслужбы, 2 дня тому назад стал министром внутренних дел, Томаш Щемоняк сказал, что у спецслужб не было никаких информаций. Но с другой стороны, премьер-министр Туск сказал, что это изменник и шпион. Значит, какая-то информация была, либо есть. И если он получил... Смотрите, простите, я давно на русском не говорил. Можно сказать польское слово, я могу Нет, просто секунду, простите. Скорее всего, спецслужбы белорусские хотели, чтобы он дальше в Польше пребывал и работал на них. Если он сбежал, значит, он чувствовал либо наблюдение, либо спецслужбы получили какую-то информацию о том, что его подозревают. И это самый опасный момент. Но тут детали я, конечно, не знаю. Я сейчас, как вы сами сказали, работаю журналистом, и у меня доступа к гостайне уже нету. Но я думаю, что мы, может быть, еще узнаем какие-то подробности, будут публиковать, наверное, раньше или позже. Будут хотелось бы, чтобы не публиковали таких вещей, публиковать нельзя. Почему? Поскольку то, что касается спецслужб, должно оставаться гостайной на десятилетия. В Польше, к сожалению, не очень умная традиция, что слив информации идет постоянно, но это очень плохо. Ага, то есть это может вредить безопасности. Смотрите, я как журналист сейчас, конечно, заинтересован в сливе информации, но я все-таки бывший госслужащий. Я еще помню, когда я был по, так сказать, другой стороне стены. Ясно. Вы знаете, настораживает еще один факт, который тоже заметили журналисты, что телеграм-канал в России и в Беларуси очень популярно, в Польше не очень популярно пользоваться телеграммом. Телеграм-канал этого судьи появился был зарегистрирован 3 мая, а убежал он только 6. Ну, то есть было понятно, что он уже к чему-то готовится. Сегодня в этом телеграм-канале публикуется информация, в том числе на польском языке, но видно, что это пишет человек, который не носитель этого языка. То есть, скорее всего, как будто с Google переводчиком переводится. Там есть такие обороты, которые поляки даже не знают и не используют. Например, там официальный Минск. В польском нет такого оборота, официальный какой-то там столицы. Это, комитет державной безопасности. Государственной безопасности, скорее всего, это ведет.
Как они могут сегодня использовать вот этот вот кейс судьи, и что они могут из этого получить выгодного для себя? Кроме того, что вот он был шпионом и передавал какую-то важную информацию. Ну, пропагандистскую выгоду, ну, вряд ли пропагандистскую выгоду в Польше, поскольку ну, у нас в пропаганду официального Минска никто же не верит, да? Скорее всего, это будет использоваться для внутреннего потребления в Беларуси, ну, а учитывая то, что он дал интервью, например, Соловьеву, тоже и в России. Ну вот, пропаганда и все. А пропаганда из Беларуси и России, она до Польши доходит? Поляки подвержены в какой-то ступени этой пропаганде? Или нет каналов, вот, которые информации передачи сюда? Знаете, есть, но создать пророссийскую или пробелорусскую, в смысле пролукашенковскую партию, либо движение, но в Польше в принципе невозможно, да? Скорее всего, российские и белорусские спецслужбы создают в Польше антизападные движения, которые говорят, что ну, вот Запад, он гнилый, он аморальный, что, ну, там, джендер, понимаете, ну, все это Чуждые нам ценности. Чуждые нам ценности, нетрадиционные ценности и так далее, да. Как такого ну, пророссийского, пропутинского толка в Польше ну, нету. Давайте тогда более комплексно поговорим о кейсах вот шпионажа, например, в Польше. Польша вообще для Беларуси и России это интересный объект, интересная страна для того, чтобы вести разведку? Ну, конечно. Польша же передала Украине, это самый такой яркий пример того, что Польша делает. Польша передала больше танков Украине, чем вместе взятые Соединенные Штаты, Великобритания, Германия, Швеция, Норвегия, Чехия, Словакия, Болгария, Голландия и Дания. Ну вот, Польша выступает за быстрое присоединение Украины к Европейскому Союзу и к НАТО, да. И из-за всего этого, да, здесь работают спецслужбы и белорусские, и российские. Но дело в том, что когда ну, вот этот изменник бежал в Беларусь, сразу появились комментарии, что ну это уж точно российские спецслужбы, как будто бы для КГБ белорусского это было что-то невероятно завербовать польского судью. Мне лично кажется, что это большая ошибка. Мы недооцениваем белорусских спецслужб. Мы их недооцениваем, поскольку мы, к сожалению, традиционно, на мой взгляд, относимся с неким презрением к белорусам, как будто бы, ну, это, смотрите, ну, не такие уж люди, не такая вот страна, да. То, что Беларусь — это диктатура, то, что Лукашенко — это негодяй, вот это одно. Но это не значит, что его надо недооценивать. Я, прежде чем к вам пришел, посмотрел точную дату, когда Лукашенко начал вот свой первый президентский срок. Это через 2 месяца. То есть через 30 лет будет. Да, будет 30 лет. Короче, он, да, он негодяй, он плохой человек, он преступник, но он не придурок. А вы знаете какие-то другие примеры успешных спецопераций белорусских спецслужб, которые могли быть здесь, например, на территории Польши? Ну, смотрите, я во-первых, не знаю, а во-первых, если я бы знал, то, скорее всего, я бы не мог этого сказать. Я имею в виду, может быть, публично, о которых известно. Ну, публично, да, я вас понял. Ну, публично я же знаком с белорусской оппозицией вот здесь. И, насколько я слышу, им постоянно угрожают. Есть случаи вот белорусских оппозиционеров, которые бросают политическую активность из-за страха. Но это, кстати, тоже плохо свидетельствует о моей стране. Мы должны более активно защищать белорусских оппозиционеров
чем это, на мой взгляд, делается. Но я помню с времен, когда я был дипломатом, что ну, мы раз точно обнаружили слежку в Белостоке. Ну, это, смотрите, я не был послом, но я был временным поверенным, то есть, короче, исполняющим обязанности посла, и белорусское КГБ устроило слежку ну, на территории Польши. На территории Польши. Но это безумие, да? Но это свидетельствует об активности, большой активности белорусских спецслужб. То есть нельзя недооценивать спецслужбы Александра Лукашенко. Ну, к сожалению, да. Я вам скажу, что, в принципе, у меня, как у журналиста и у коллег, с которыми мы на эту тему общались, ну, часто вызывает улыбку их спецоперации. Они чаще всего, как говорится, красными нитками шиты, очень издалека заметны и очень глупые. Например, вы памятаете эти прорывы границы, которые они показывают, вот что кто-то пытался джипом прорвать там границу и нашли у них там пистолет один, которым хотели сделать переворот в стране. Знаете, ну, конечно, есть и такие вещи, но они, скорее всего, делаются ради пропаганды или не делаются. Это просто какие-то, знаете, дурацкие записи, которые, ну, вы, наверное, помните миграционный кризис. Продолжается он? Ну да, и это уже серьезно. Притом у нас в ОНЕТ мы публиковали статью о том, что белорусский спецназ пересекал границу, но дело в том, что у нас в лесу были вот такие фотоаппараты, которые делают фотоловушки такие фотоловушки для зверей, да. Но вот вместо зверей получились белорусские спецназовцы. Ну да, и были провокации, мы помним, с перелетом вертолетов тоже польской границы, где говорили, что это случайности или вообще этого не происходило. А на Ну, самом деле к счастью, они не приземлились и хот-дог на заправке не купили. Да. На этой неделе Польша стала объектом крупной кибератаки, и польские центры кибербезопасности, которые занимаются отслеживанием этого, сказали, что кибератака была очень похожа на то, что наблюдалось в Украине, и было там проведено расследование, и следы вели в Главное разведывательное управление Российской Федерации. Вот, то есть и Польша утверждает тоже, что, скорее всего, это из России была эта атака. Насколько вот Польша защищена от таких атак сегодня, и насколько часто такие вещи вообще случаются? Я думаю, что Польша защищена намного лучше, чем пару лет тому назад. Защищена ли она достаточно? Ну вот этого я не знаю. Простите, я работаю журналистом, и у меня доступа к гостайне нету, но ну, есть одно очень принципиальное изменение. Еще пару лет тому назад все люди, которые говорили, что у нас что-то не так, что мы не защищены, ну, считались какими-то людьми из прошлого, из далекого прошлого. Но, к счастью, к нашему счастью, к несчастью Украины, Владимир Владимирович Путин сделал все, чтобы мы поняли, что это все серьезно. Вы знаете, кибератаки работают и в другую сторону иногда. На прошлой неделе киберпартизан, это группа таких добрых хакеров, как их называют, взломала сайт белорусского КГБ. Ну вот тоже о том, что можно ли недооценивать белорусские спецслужбы. Оказывается, можно легко взломать сайт их. Может, нелегко, но удалось. И выкачали оттуда базу полную писем, которые отправляли разные люди в КГБ. Известно, что какие-нибудь там тайные агенты не контактируют с КГБ таким образом, но вот люди, которые, может быть, впервые хотели какой-то контакт навязать с белорусскими спецслужбами, они писали. Среди этих людей, которые туда писали, среди 40 тысяч, вот этих их называют доносами, немало зарубежных граждан. Германии, Литвы, в том числе Польши. Польские спецслужбы будут или делают что-то? Вы видели в прессе, может быть, или слышали о том, что собираются как-то с этими случаями работать, с этими людьми, которые фактически ну, тоже занимались, это предательство ведь своей страны? Это предательство, это преступление, то есть у всех этих людей будут судебные разбирательства.
я подчеркиваю, судебные разбирательства, а не разговоры в подвале, как это делается в Беларуси сейчас. Или в России, да. Смотрите, была такая история самого опасного, можно сказать, изменника в истории ЦРУ Олдрича Эймса, который вышел на тогда еще советское КГБ просто самым примитивным способом. Видимо, иногда люди вот именно так и это делают, как эти, простите, придурки. Вы их называете придурками, да? Ну, знаете, они изменники, но смотрите, чтобы поддерживать, чтобы выступать за режим Лукашенко сейчас, ну, это скорее всего доказательство интеллектуального, так сказать, упадку, як то powiedzieć. Может, несостоятельности интеллектуальной. Несостоятельности интеллектуальной, вот так. Спасибо большое за этот разговор. Вітальд Юраш, дипломат і журналіст уплывовага польскага выдання ОНЕТ, быў маім суразмоўцам. Дзякуй вялікі. Спасибо большое. А мы працягваем. У публічным полі Лукашенко будуе імідж самаадданага палітыка, жанатага на сваёй працы. Аднак у прэсе і ў соцсетках часта абмяркоўваюць чуткі аб ягоным чарговым рамане. То са спявачкай, то з пераможцай конкурсу «Міс Беларусь». Кацярына Гардзеева прааналізавала вобразы жанчын, якіх выбірае дыктатар, прыгледзелася іхнаму гардыробу і падлічыла выдаткі на вопратку і аксесуары. Самотны воўк, які ахвяраваў сваім шчасцем дзеля краіны. Ці хітры аб'юзер, які маніпулюе жанчынамі. Асабістае жыццё Лукашэнкі заўсёды выклікала шмат пытанняў. Чаму ў Беларусі ніколі не было першай ледзі? На якія бенефіты мяняюць свою схільнасць дзяўчаты з бліжэйшага кола дыктатара? І ці праўда, што пад уплыў ягонага мужчынскага абаяння трапілі тысячы беларусак? Президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко! Нужна поддержка! Нужна! Кожныя выбары даволі дакладна і выразна фіксировала той факт, што жанчыны Беларусі галасавалі за Лукашэнку больш актыўна, чым мужчыны. То бок сярод жанчын заўсёды был большы працэнт тых, хто галасуе за Лукашэнку, чым сярод беларускіх мужчын. Яго тактика – гэта как раз таки тактика уплыву на адзінокіх жанчын, да, якія не адчуваюць сябе шчаслівымі. У Беларусі такіх жанчын шмат, таму што мала мужчын, якія здольны гэту жанчыну там зрабіць шчаслівай. Жанчына, асабліва адзінокая, яна любіць вушамі. А у пляценні казак Лукашенко, лідар, скажем так, у Беларусі. Злавіцца на кручок прыгожых словаў Лукашэнкі няцяжка. Пагатоў пра сямейныя каштоўнасці ён насамрэч гаворыць выразна. Але ягоныя стасункі далёкія ад агучных ідэалаў. Што трэба казаць у адносінах асабістага жыцця Лукашенка, што гэта абсалютна хворы чалавек. Ён мае такіх 3 несумяшчальных дыягназа для зносін з людзьмі і асабіста для зносін з жанчынамі. Гэта параноя, сацыяпатія, псіхапатія, і гэтыя людзі ніколі не змогуць знайсці сабе пару. Тым не менш, у наступным годзе Лукашенко адсвяткуе залатое вяселле. Амаль 50 гадоў ён жанаты са спадарыняю Галінаю, маці ягоных старэйшых сыноў. Жанчына жыве ў вёсцы Рышкавічы Шклоўскага раёну і на публіцы амаль не з'яўляецца. З Галінай Радзіоўнай Лукашенка ўжо разышоўся дэ-факта яшчэ да свайго абрання, маецца на ўвазе, яны ўжо не жылі нармальна і не захацела яе ўзяць у Менск, а можа быць, сваю ролю згуляла та ракавая фраза, якую Галіна Радзіоўна сказала в сваім адзіны на той момант в 94-м ці 95-м годзе інтэрв'ю, калі яна сказала, што Саша нігдзе не затрымліваўся больш за 2 гады, на любой яго працы его хапала толькі на 2 гады. То есть официального развода не будет. Зачем это надо? Кому это надо?
Па-за шлюбам з'явіўся малодшы сын Лукашэнкі Коля. Для ягонай маці Ірыны Абельскай стасункі з палітыкам сталіся трамплінам. Ейная кар'ера хутка пайшла ўгару. Жанчыну назначылі галоўную доктаркаю рэспубліканскага медычнага цэнтру пры прэзідэнту. Новай пасадзе адпавядаў і новы гардэроб. Гэтак на адной з імпрэзаў жанчына ўпрыгожыла сваю сукенку брошкаю «Камілія» ад «Шанель» коштам $560. Уражвае і калекцыя торбачак жанчыны. Ад Луі Вітон за $2500, ад італьянскага бренду Сальваторе Феррагама коштам $550. З'явіліся ў Абельскай і нятанныя сукенкі. Напрыклад, ад бренду Эскада за $620. На самом деле, про Абельскую я как бы видела образы достаточно и неплохие с ней, да. Мне кажется, насчет неухоженности или еще что-то в этом духе, мне кажется, у нее достаточно тяжелая судьба. Все-таки быть в окружении Лукашенко не просто людям. І сапраўды, імклівы ўзлёт хутка змяніўся пікіравальным падзеннем. У 2007-м жанчыну нечакана пазбавілі ўсіх рэгаліяў і са скандалам звольнілі з пасады галоўнай доктаркі элітнай прэзідэнцкай клінікі. На некаторы час Ірыну саслалі працаваць у гарадскі шпіталь звычайным доктарам УГД. Так уже адбылося, яна ахвяра абставін, і яна магла яшчэ неяк выратаваць сваё жыццё і жыць, скажем так, чалавекам, да, дзесьці за межамі Беларусі. Ну, яна будзе рэпрэсавана, яна была рэпрэсавана, да, гэта тое, што адчуваем мы ўсе, калі над намі здзекуюцца, калі мы ў рэпрэсіях. Яна адчувае безвыхаднасць сітуацыі, яна ахвяра, і яна церпіць, і гэта яе выбар. Апала завяршылася разам з пачаткам палітычнага крызісу ў Беларусі. Абельская адкрыла прыватную гімназію. Апошнімі гадамі маці Коля працуе фактычна ў якасці першай ледзі. Неаднойчы прымала ў Менску дэлегацыі з афрыканскіх краінаў і лятала на чорны кантынент з візітамі сама. У адзін з такіх палётаў яна ўзяла сумку ад «Шанель» коштам больш за $7000 і сукенку ад японскага моднага дома Issey Miyake. Убор глыбокага цёмна-сіняга адцення сёння можно купить за $1380. Здесь видно, что платье дорогое, платье сложного кроя, видно, что сложная ткань, и, в общем-то, оно действительно неплохо на ней сидит, и, в общем-то, с точки зрения наряда, здесь она выглядит больше на уровне, скажем так. Не сакрэт, што Лукашэнку прывабліваюць больш маладыя дамы. Шэраг меркаваных фаварытак можа адкрыць эффектная брюнетка са службы протоколу Дар'я Шманай. Если бы у меня такая была девушка, ну слушай, это выше крыши. Дзяўчаткі маюць свае бенефіты ад бліжэйшага знаёмства з дыктатарам. Гэтак Даша выше крышы хутка і займела футра, брэндавую торбу і кватэру ў элітным раёне сталіцы Алімпік-парк. Трохпакаёвыя апартаменты з відам на заказнік Лебядзіны каштуюць прыблізна $160,000. Дакіньце 10% за паркінг. У інтэрв'ю Ксеніі Сабчак Лукашенка абмовіўся, што раман з Дашаю трываў больш за 2 гады. Пасля дзяўчыну саслалі працаваць у Маскву. Чым больш адзінокім ён сабе адчувае, вельмі часта ён думае, надо яшчэ дабавіць партнёраў сабе, тады я точно не буду адзінокім. І гэта закалдованае кола. Я нават не здзіўлюся, што ў яго усе там на календары, на карандашы, і ён да кожнай ходзіць у нейкі свой асабісты дзень. Раман з пенсіянерам прыпісваюць Марыі Васілевіч. Пасля знаёмства з дыктатарам «Міс Беларусь 2018» узнагародзілі адмысловую прэміяй за значны ўнёсак у развіццё міжнароднай культурніцкай супрацы і актыўную дабрачынную дзейнасць. Цікава, што на той момант дабрачыннай дзейнасці Васілевіч не вела. Яшчэ праз год Марыя сталася дэпутаткаю парламенту. Але цяжкая чыноўніцкая праца адбілася на яе выглядзе, мяркуе стылістка Ганна Прышывалка. Я наблюдала за женщинами-политиками нашими белорусскими. Сейчас я вот смотрю за этой девочкой, я не знаю, что происходит и почему. То есть явно какие-то вот эти тяготы, невзгоды, они просто вот начинают сказываться на внешности. И я это давно наблюдаю.
Незайздросную долю дэпутатка кампенсуе шопінгам. Якая Бельская, Васілевіч мае цягу да дарагіх аздобаў. Ейны рэмень ад Валентына каштуе больш за $450. Нятанныя і сумкі ва ўжо экс-дэпутаткі. За упрыгажэнне ад Марка Джейкабса яна заплатила амаль $400. За чорную торбу ад Лянсель больш за 500. Я думаю, что для среднестатистического белоруса это дорого. И если у тебя вещи от люксовых брендов, то это, безусловно, довольно показательная вещь. А особенно во многих кругах, где как бы без такой, как минимум, сумочки, ну, тебя не будут воспринимать всерьез. Пасады, дарагое адзенне і кватэры – спосаб трымаць сваіх жанчын на кароткім ланцугу, упэўненая псіхолог Анна Марціновіч. Маўляў, гэтак яны будуць баяцца страціць, калі не стасункі, то гэтыя дары. Але што атрымлівае ад маладых дзяўчат Лукашенка? Гэтыя стасункі даюць такім узроставым людзям, скажем так, ілюзію. Ім здаецца, што калі ў іх малады партнёр, то яны маладзеюць. Ну, але ад узросту нікуды не дзецца. З апошніх фаварытак вядома пра чарговую доктарку Святлану Канашынку. Жанчына нібыта і пасунула Абельскую ў цень. Пазбягае публічнасці, але неаднойчы была заўважная ў рэдкіх замежных візітах з Лукашэнкам. Вядома, што той даручае ёй самае каштоўнае – дагляд за шпіцамумкай. Можа, так і выглядае ягонае сапраўднае каханне. На нацыянальным прававым інтэрнэт-партале Беларусі была апублікаваная справаздача. Пастанова Савету міністраў нумар 335 аб фінансаванні навукова-даследчых, даследна-канструктарскіх і даследна-тэхналагічных працаў у 2024 годзе. Ад назвы можна заснуць, але ўнутры дакументу шмат цікавай статыстыкі. Напрыклад, на што ідуць грошы з гэтак званага цэнтралізаванага інавацыйнага фонду. Але перш чым распавесці вам, на што выдаткоўваюць гэтыя грошы, пачну з таго, як грошы ў гэты фонд трапляюць. Дзякуючы Белполу, які перадаў нам адпаведныя дакументы, мы ведаем, хто і ў якіх памерах скідваецца на развіццё айчынных інавацыяў. Пачаць трэба з поўнай назвы фонду. Цэнтралізаваны інавацыйны фонд упраўлення справамі Лукашэнкі. Памятаем, што ўпраўленне справамі – гэта самая вялікая бізнес-імперыя ў Беларусі. Дык вось, управленне справамі вызначае памеры адлічэнняў для суб'ектаў, якія ўваходзяць у ягоны склад. Напрыклад, менская тыпаграфія мае ўнесці ў інавацыйны фонд ажно 10% ад сабекошту тавараў, работаў ці паслугаў. Нацыянальныя паркі Белавежская пушча, Браслаўскія азёры, Нарачанскі, Бярэзінскі па 1%. Лясгасы Цяцерынская, Краснасельская таксама па 1%. Краснасельская, дарэчы, гэта там, дзе ў Лукашэнкі 17-я рэзідэнцыя. Аўтасервісы, аўташкола, транспартавая кампанія, аб'яднаныя пад дахам Белтрансспецаўто аддаюць у фонд 1,5%. Рамонтна-будаўнічы трэст управсправамі 3%. А галоўнае ўпраўленне капітальнага будаўніцтва ажно 12,5%. Замежныя санаторыі, як той, што ў Сочы ці Туапсе, таксама перадаюць у фонд па 1%. Беларускія латарэі амаль 1,5%. А д'юті-фры крамы дыпмаркету і аграпрамысловы комплекс управсправамі цэлых 4,5% і 10% адпаведна. У маштабах года гаворка ідзе пра мільёны долараў адлічэнняў. Як трапна перавялі гэта на простую мову мае калегі з сайта Белсата, калі пісалі гэтую навіну. Калі вы купляеце курыцу, напрыклад, баранавіцкай птушкафабрыкі, ці адпачываеце ў Белавежскай пушчы, то частка вашых грошаў ідзе ў гэты інавацыйны фонд. Ну а зараз вернемся да таго, куды гэтыя грошы выдаткоўваюць. Паслухаем лукашэнкаўскага прэм'ера Галоўчанку. Ва ўмовах санкцыйнага ціску рэспубліканскі, цэнтралізаваны і мясцовыя інавацыйныя фонды з'яўляюцца адной з найважнейшых фінансавых крыніц для стварэння новых вытворчасцяў і ўкаранення перадавых тэхналогіяў. Таму асаблівую ўвагу трэба ўдзяляць мэтаваму і эфектыўнаму выкарыстанню сродкаў гэтых фондаў, а сродкі гэтыя немалыя. То бок, заходніх інвестыцыяў больш няма, будзем неяк самыя выкручвацца. Адразу скажу, атрымліваюцца ў іх гэта кепска. Па-першае, сам Галоўчынка прызнае, што на канец 2023 года змаглі размеркаваць толькі 40% гэтых фондаў.
Відавочна, не атрымліваецца ў чыноўнікаў ні новыя прадпрыемствы адкрываць, ні інавацыі укараняць. Ну, тут нічога новага. Нейкімі ідэямі гэтая шэрая маса ніколі не фантаніравала. А таму паехалі па накатанай схеме. Даць тым, каму хто ў нас там самы бедненькі? Спецслужбам. Згодна з апублікаваным дакументам, у 2023 годзе 40% усіх інавацыйных грошаў пайшлі ў кішэні Міністэрства ўнутраных справаў, Міністэрства абароны і аператыўна-аналітычнага цэнтру Лукашэнкі. Вы ж памятаеце, што ў іх там сярод амапаўскіх дубаломаў было шмат тэатралаў. Аказваецца, што і інаватараў там хапае. Нашыя айчыныя Іланы Маскі, Білы Гейтсы і Стівы Джобсы усе ў форме і пры пагонах. Ну а вы памятаеце, што падаткі на сілавікоў у сучаснай Беларусі з вас збіраюць як мінімум двойчы. У тым ліку праз такія вось лукашэнкаўскія фондзікі. Беларускія і расійскія вайскоўцы пачалі падрыхтоўку да вучэнняў па адпрацоўванні выкарыстання нестратэгічнай ядравай зброі. Заява пра правядзенне сумесных манеўраў прагучала падчас святкавання Дня перамогі ў Маскве. Маўляў, раней краіны праводзілі іх паасобку, цяпер жа неабходна сінхранізаваць свае дзеянні. Пра іншыя важныя падзеі тыдня у аглядзе за 100 секундаў. Выданне «Нью-Йорк Таймс» апублікавала спадручнікавыя здымкі імавернага сховішча расійскай ядравай зброі пад Асіповічамі. Аналітыкі заўважылі на аб'екце павышаныя захады бяспекі, вакол базы усталяваная ахоўная зона за 3 агароджамі, а ўзведзеныя новыя пабудаванні адпавядаюць умовам для размяшчэння ядравых боегаловак. КДБ Беларусі залучыў у шэрагі экстрэмісцкіх фармаванняў адразу 5 кааліцыяў, што бяруць удзел у выбарах у каардынацыйную раду. Гэткі статус надалі спісам каманда Латушкі, Рух за свабоду, Моладзевы наступ, Еўрапейскі выбар, Законы правапарадак, Воля, Рух Воля, Блок Воля. Агулам жа так званы экстрэмісцкі спіс КДБ налічвае больш за 185 ініцыятываў, установаў і медыяў. Управленне барацьбы з эканамічнымі злачынствамі выкрыла злачынную схему будаўнічай і аграпрамысловай галінах. За хабары затрыманыя 23 службовыя асобы. Напярэдадні Генпракуратура завяла 15 крымінальных справаў на кіраўнікоў будаўнічых і аграрных прадпрыемстваў паводле артыкулу аб атрыманні і дачы хабараў. З 1 верасня ў 14 беларускіх школах увядуць асобнае навучанне для хлопчыкаў і дзяўчынак паводле методыкі расійскага навукоўца. Гаворка ідзе пра прынамсі 28 першых класаў. Цяпер на гэткае новаўвядзенне шукаюцца сродкі. Збор адбываецца праз фонд Алексея Талая. Масавае атрушванне ў Берасці. 12 асоб трапілі ў больніцу з высокай тэмпературай і болем у жываце. Яшчэ 7 з такімі ж сімптомамі праходзяць амбулаторнае лячэнне ў паліклініках. Усе яны каштавалі аднолькавыя стравы ў кавярні «Лемар» у рамках гарадскога гастрафесту. Прычынай атрушвання называюць тэхналагічнае парушэнне ў гатаванні страваў і невыкананні гігіенічна-санітарных правілаў. Некаторыя пацярпелыя збіраюцца звярнуцца ў суд. А мы працягваем выданне і наперадзе вас чакаюць. Літоўцы выбіраюць прэзідэнта. Сярод прэтэндэнтаў дзейны кіраўнік краіны, прэм'ер-міністр і яшчэ 6 альтэрнатыўных кандыдатаў. Беларускае пытанне таксама на павестцы. Наша палітыка ў дачыненні да Беларусі і Расіі правакацыйная, і калі мы правакуем, можам атрымаць удар у адказ. Беларусь, будучы васалам Расіі, страціла любыя рэшткі незалежнасці, калі сфальсіфікавала выбары. І мы гаворым, што можна з Беларусю будаваць дачыненні. Спадарства, не будьце наіўнымі. Закамерон Максіма Знака ў пастаноўцы вольных купалаўцаў. Мы пабывалі на паказе, які сабраў поўную залю. На валдарцы быў расстраляны ягоны прадзед. І ён хадзіў тым самым калідорам расстрэльным. І пра гэта мы ў тым ліку, здаецца, і расказвалі тады на ноч расстраляных паэтаў. Яго прадзед быў расстраляны, дзед быў рэпрэсаваны. Беларускія авіяперавозы аднаўляюцца. Санкцыі ім не перашкода, а стымул. Прынамсі, гэтак заяўляе прапаганда Лукашэнкі. Паўтарае гэтыя наратывы і кіраўніцтва Белавіі. Маўляў, галіна працуе ўстойліва, стала паляпшаецца матэрыяльна-тэхнічная база аэрапортаў, развіваецца сервіс, рыхтуюцца новыя адмыслоўцы. І калі ў дачыненні нацыянальнага аэрапорту Менск гэтыя заявы яшчэ можна назваць праўдай, то сказаць добра пра галіну ў цэлым не выпадае. 5 рэгіянальных беларускіх аэрапортаў знаходзяцца ў сітуацыі выжывання. Уладзіслаў Корсак разбіраўся ў тэме.
Зайшлі на галоўную старонку Белавіі. Куды ж паляцець? Што нам прапануюць? Бачым сонечны Дагестан. А можа, з Гомля ў Златаглавую ці ў той жа Піцер? Не, лепей у Мурманск, там якраз паводка трохі адступіла. Пасля Азербайджану зноў Масква. Ёсць, вядома, і іншыя кірункі. Узбекістан, Індыя, Арабскія Эміраты. Але асноўныя прапановы паказальныя. Акрамя абмежаванасці маршрутаў, ёсць у сучасных беларускіх авіяперавозках і іншыя праблемы. Найперш, стан рэгіянальных аэрапортаў. Іх у Беларусі 5, па аднаму ў кожным абласным цэнтры. Рэгулярныя рэйсы, аднак даступныя з гомельскага аэрапорту ў Маскву і Санкт-Петербург, з берасцейскага толькі ў Маскву. З астатніх аэрапортаў тэарэтычна можна паляцець чартарным рэйсам, але з гэтым акурат і праблемы, няма каму лятаць. Паводле крыніцаў Белполу, у 2020 годзе аэрапорт горадня абслужыў каля 10 тысяч пасажыраў. Праз год рэпрэсій ужо напалову менш. Прымусовая ж пасадка самалёту Ryanair з Романам Пратасевічам, інспіраваны міграцыйны крызіс і саўдзел рэжыму Лукашэнкі ў расійскай ваеннай агрэсіі унеслі яшчэ больш карэктываў. У 2022 паслугамі аэрапорту скарысталіся каля 150 асобаў. На сёлета ж у гарадзенскім аэрапорце ніякіх рэйсаў не запланавана ўвогуле. Такая же ситуация практически везде. В некоторых, скажем так, местах она еще и хуже. И вот открытие этого, скажем, российского вектора никак не улучшает ситуацию. Аэропорт же не перевозит что-то, то есть воздух. Там должны быть люди, которые должны что-то покупать, должны отправлять какие-то товары. И это все большая проблема. Аэрапорт — гэта не толькі пасажыры, але і працоўныя месцы. Кадравая сітуацыя ў гарадзенскім аэрапорце мала чым розніцца ад сітуацыі ў іншых дзяржаўных установах. Цягам апошніх 4 год колькасць яго персаналу зменшылася ў 1,5 разы. Те, кто подходит, скажем так, к пенсионному возрасту, им дают возможность доработать, и они сразу же уходят. На их место, естественно, никого не берут, эту должность сразу же сокращают. Лукашенко боится массовых сокращений. Он боится, что даже вот в одной какой-то конкретной точке, чтобы ничего не полыхнуло. За той же перыяд сукупныя страты аэрапорту склалі больш за $2,5 мільёны. Чыноўнікі спраўна тлумачаць праблемы аэрапорту. Ковід не даў расправіць крылу гарадзенскім самалётам, ці наракаюць на стан узлётна-пасадачнай паласы. Белпол зняпраўджвае, аэрапорт горадня і цяпер мае дзейныя міжнародныя сертыфікаты прыдатнасці, можа прымаць большасць типов пассажирских и грузовых самолетов. Когда у нас зарегулированное, как в случае с Беларусью, зарегулированное управление аэропортами, даже если не брать во внимание санкции и то, что Беларусь опосредованно принимает участие в агрессии против Украины, то и, допустим, взять доковидный период, когда жизнь аэропорта Беларуси, то, насколько я понимаю, о неавиационных доходах вообще речи не шло в большинстве аэропортов, возможно, кроме аэропорта Минск. А авиационные доходы, они не покрывали в полной степени именно расходную часть. А расходная часть у большого аэропорта и у регионального небольшого аэропорта, она достаточно существенная. Успешных кейсов в Европе, когда доходная часть от авиационных и неавиационных доходов перекрывает расходную часть, много таких. Але не толькі у Еўропе. Паводле рэйтынгу ўплывовай прыватнай брытанскай кансалтынгавай кампаніі Skytrax, якая спецыялізуецца на вывучэнні якасці авіяпаслуг, першую дзясятку лепшых рэгіянальных лётнішчаў свету адкрываюць 2 японскіх і кітайскія аэрапорты. Паказальна, што ў іншай частцы свету прадстаўленыя ажно 3 аэрапорты ў Казахстане, па аднаму ў Арменіі, Узбекістане, Малдове, Туркменістане, а вось Беларусі ні ў якіх катэгорыях не было і няма. Затое рэжым Лукашэнкі спрабуе перакласці праблемы з аднаго кошыка ў іншы. Паводле апублікаванай на гэтым тыдні пастановы Міністэрства транспарту, частка выдаткаў на ўтрыманне інфраструктуры абласных аэрапортаў у Гомлі, Берасці, Магілёве і Віцебску цяпер будзе кампенсавацца з мясцовых бюджэтаў. Для чего это делать? Если видно, что нет заинтересованности пассажиров, например, или нет заинтересованности в перевозке грузов, то это решение — это такая попытка найти виноватого в дальнейшем старении инфраструктуры и невозможности
возможности, чтобы аэропортовый бизнес и вообще гражданская авиация в Беларуси работала так, как надо. А мы знаем главный фактор. Главный фактор – это санкции и, собственно, сам режим, который эти санкции и вызывает. Нашыя крыніцы ў беларускай авіяцыі сведчаць, пытанне пераводу аэрапортаў у горадні на бюджэт адпаведнага райвыканкаму таксама разглядаецца. Агулам новая пастанова Мінтрансу ў цяперашніх умовах нясе наўпроставую небяспеку. На ўзроўні краіны ёсць яшчэ кіраўнікі прафесіяналы для ўтрымання ўзлётных пасадачных палосаў, сістэмаў заходу на пасадку, светлавога абсталявання, тэхнічнага абслугоўвання, абслугоўвання пасажыраў і гэтак далей. У вобласцях жа проста няма кіраўніцтва, якое бы разумела, як працуе аэрапорт. Так што перавод, перападпарадкаванне беларускіх лётнішчаў малой інтэнсіўнасці ў юрысдыкцыю абласных уладаў гэта вельмі адмоўны момант. У суседняй Украіне таксама быў досвед, калі дзяржава намагалася скінуць авіяцыйныя праблемы на мясцовую уладу, як нейкі запазычаны калгас. Когда передали на местные власти аэропорт, они ими не занимались. И только где-то вот начиная с 2015 года в Украине до 2019 в отдельных случаях аэропорты пошли в концессию, то есть сотрудничество местной власти или внешнего инвестора совместно с государственной властью, то есть центральной, восстанавливали инфраструктуру аэропорта и все-таки это привело к тому, что 5 из 17 действующих на тот момент аэропортов, 5 привели в очень хорошее состояние, реконструировали терминалы, полосы, оборудование. У Беларусі, у адрозненні ад Украіны ці той жа Расіі, адсутнічае запыт на мясцовыя пералёты, значны артыкул прыбытку для рэгіянальных аэрапортаў. Інвестараў таксама не назіраецца. Аднак нашая краіна знаходзіцца ў вельмі выгадным геаграфічным становішчы, таму будучыня ў беларускіх рэгіянальных аэрапортаў пры іншым стылі кіравання ёсць. Першае – развіццё чартарнага напрамку. Другое – как только приходят хотя бы немножко западных низкобюджетных перевозчиков и начинается реальная конкуренция между перевозчиками внутри страны, сейчас в Беларуси это невозможно де-факто, существует только один пассажирский перевозчик, и даже он государственный. Вот. Начинается снижение цен, начинается рост пассажиропотока. Это все надо высчитывать, но я бы не сказал, что картина страшная. Беларусь имеет потенциал для роста перевозок, в том числе из региона. И третье, это очень важно, другие виды авиации. Мы о них часто забываем, но тем не менее никто не может сказать, что нам не нужна сельскохозяйственная авиация, например, медицинская эвакуация и так далее. А вот кто за это будет платить, это вопрос. Придет конкуренция, придут бизнесмены, которые будут считать, будут управлять, и тогда они будут биться за каждую копейку. И тогда и авиационный, и неавиационный бизнес будут вынуждены приносить эти доходы. Сейчас они генерируют только расходы. Цяпер жа з-за міжнародных санкцый Беларусь не можа нават разлічваць на машыны з заходніх краінаў. Самалёты, узятыя раней у лізінг, давялося вярнуць, а Расія рэзка скараціла выпуск уласных самалётаў цывільнага прызначэння. У параўнанні з дасанкцыйным перыядам паветраны парк Белавія зменшыўся больш, чым удвая. Уладзіслаў Корсак, Белсат. І ў працяг гэтай навіны са свету беларускага бізнесу і эканомікі. Александр Кныровіч распавядзе пра фантазійныя будаўнічыя пражэкты Лукашэнкі і пра дзірку ў айчынным вонкавым гандлі. Атмасфера ў тыдні, як заўсёды, зразумела і з іроніяй. Добрый вечер, шановные глядачи. С вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Мы говорим про белорусскую экономику просто. Поехали. Наш самый галоўны прыгалоўны будаўнік, вы все его ведаеце, унёс рацыяналізатарскую прапанову. Кажа, жытло трэба будаваць там, где не стае працоўных рук. І дадаў, не менш важны чыннік – нармальны заробак. Вось такое адкрыццё. На мой погляд, гэта гениальна, на Нобелевку цягне. Трэба Качаную прапанаваць вылучыць ёйнага шэфа. Правда ж? Гэтая цікавая думка прыйшла яму ў галаву недзе пад мястэчкам Барань у Аршанскім раёне. А то, кажа, непарадак, працаваць няма каму. Трэба, каб як за савецкім часам. І паглядзеў, кудысьці удалечыню. Я знайшоў адзінае сур'ёзнае прадпрыемства ў гэтым пасёлку, завецца «Тэхніка сувязі» і вырабляе, як не цяжка здагадацца, сродкі сувязі, а заадно і закатачныя машынкі і памежныя слупы. Уваходзіць у холдынг «Агат» і, мяркую, мае пэўныя бонусы ад вайсковых замоў. Вакансіяў-то шмат, 30 штук, і вы можаце уладкавацца інжынерам за 860 рублёў, маляром за 800 або
брашуравальнікам за 650 рублёў у месяц. Мне чамусьці здаецца, што нават наяўнасць бясплатнага жытла праблемы недахопу працоўных рук у барані не скасуе. Як думаеце? Тым больш, што грошы ў беларусаў ёсць. Толькі жытло яны купляюць чамусьці не ў Аршанскім раёне, а ў Польшы. Паводле вынікаў мінулага года беларусы абышлі немцаў і выйшлі на другое месца ў набыцці польскага жытла замежнікамі. Усяго набыта 120 тысяч квадратаў, крыху менш за 2000 беларускіх сем'яў маюць у Польшы ўласны кут. І гэта толькі за 23 год. Беларусь уваходзіць у топ-5 краінаў экспарцёраў малочнай прадукцыі, займаючы ў сусветным рэйтынгу 3-ю пазіцыю ў экспарце масла і 5-е месца ў экспарце сухога абяслушанага малака. Пра гэта пішуць дзяржаўныя газеты і кожны дзень гавораць з лядоўні. Ой, прабачце, з тэлевізара. А яшчэ там расказваюць, як мацнее наша гандлёвае сяброўства з Кітаем. Што яшчэ троху, яшчэ трошачкі і ўсё. Скіне Кітай усе свае доларовыя рэзервы і накупіць на іх беларускіх рублёў. Каб, значыць, купіць за іх беларускае малако і масла. Сваіх не хапае, а ўзяць больш і няма дзе. І зазіраючы ў статыстыку кітайскіх закупаў гэтай прадукцыі, я чакаў убачыць Беларусь, ну калі не на першым, дык прынамсі на другім ці трэцім месцы. І з маслам, і з малаком, з такім-то сяброўствам. Аднак вакол ворагі, і там, у гэтых рэйтынгах мы зусім не ў прызёрах. На якім жа месцы мы сярод малочных братоў Кітая і якія краіны перашкаджаюць мацнець беларуска-кітайскаму сяброўству? У гэтым мы разбяромся, як звычайна, каля нашай дошкі у асноўным выпуску атмасферы на YouTube-канале Белсат Ньюс. А пакуль працягваем з навінамі. Дзіўныя падзеі адбываюцца на рынку інтэрнэт-рэкламы. Пакуль мы афіцыйна мацуем беларуска-расійскі саюз, прадпрыемствы-рэкламадаўцы рушаць у адваротным кірунку. Агентство AMDG прааналізавала, на якіх інтэрнэт-пляцоўках размяшчае рэкламу беларускі бізнес з такіх сфераў дзейнасці, як банкі, нерухомасць, будаўніцтва і рамонт, IT ды з іншых. Выйшла, но вельмі непатрыятычна. Доля расійскіх Яндекса і ВК скарачаецца паўсюль. Заходніх Гуглу і Мэты, гэта Facebook і Instagram, расце. Часам іх падпірае кітайскі TikTok. Так у сектары нерухомасці заходнім пляцоўкам дастаецца больш за 80% рэкламных грошай. Доля ж Яндекса ўсяго 19%, хаця яшчэ ў 2022 годзе была больш за 44%. Аналагічныя тэндэнцыі назіраюцца ва ўсіх сектарах, і толькі банкі. Банкі аддаюць Яндексу 38% сваіх рэкламных бюджэтаў на інтэрнэт. З улікам долі расійскіх банкаў у беларускай банкаўскай сістэме гэта зразумела. Што ж да астатняга, беларусы выбіраюць праклятыя варожыя сервісы і зусім непатрыятычна пераводзяць ім дзесяткі мільёнаў долараў. Шчыра кажучы, вельмі цікава атрымоўваецца. У Расіі за размяшчэнне рэкламы ў Фейсбуку ці Інсце можна атрымаць да 8 гадоў калоній. Там гэта экстрэмісцкія рэсурсы. А ў Беларусі все пучком, ніякіх забаронаў. Падабайка. Зірка ў вонкавым гандлі беларускімі таварамі павялічваецца. Як адрапартаваў Белстат, за 3 месяцы Беларусь купіла тавараў на 900 мільёнаў долараў болей, чым прадала. Ёсць у нас яшчэ паслугі, будаўнічыя, транспартныя ды IT, якія звычайна закрывалі гэтую дзірку. Аднак нельга не заўважыць тэндэнцыю. Летась мінус у гандлю менавіта таварамі быў 600 мільёнаў долараў у сярэднім за квартал, а сёлета ўжо 900. Ці пакрые сальда ў гандлі паслугамі гэтую дзірку? Гэта менавіта той паказнік, за якім трэба сачыць, каб быць гатовым да чарговай дэвальвацыі. І мы вас, дарагія гледачы, абавязкова папярэдзім, але толькі тых, хто застаўся ў Беларусі, і іх значна менш, чым лічылася раней. Цэнтр новых ідэяў паказаў разлікі, з якіх вынікае, што рэальна, з улікам ад'езду ў Расію, Беларусь пакінулі за апошнія 3 гады амаль 600 тысяч асобаў. І гэта каля 7% усяго насельніцтва краіны. Менавіта таму у баране не стае працоўных рук. Як і ва ўсёй краіне. Клопат жа пра аграсядзібы прывёў да іх скарачэння ў Беларусі ў 2,5 разу. Было больш за 3000, засталося без малога 1300. Не ведаеце, каму яны перашкаджалі? А ў рубрыцы Так, гэта яна. У рубрыцы Качанова у нас сёння «Беларусь сегодня». Была і Саўбелі. Так бы мовіць, грамадзяне парадавалі мяне калектыўна. Для пачатку іх кудысьці дзеліся знакі прыпынку.
Может быть, я не маю рацыі, але мне здаецца, што вось у гэтай фразе 9 траўня, дзень перамогі, дзесьці коскі, працяжнікі і клічнікі ўсё ж такі мусяць быць. Потым мяне ўразіла адкрытая хлусня таварыша Ваўчкова, які, даказваючы, што рэгуляванне цэнаў гэта добра, сказаў, што еўразвязе інфляцыя 5-6% і аддаюць яны на харчаванне ажно 25%. Поздравляю вас, гражданин. Саврамш. Інфляцыя ў першым квартале еўразвязі 2,4%, амаль у 2,5 разу ніжэйшая, чым у Беларусі. І на ежу яны выдаткоўваюць у сярэднім таксама 15%, а ў Беларусі 38%. Вось такі ў нас эксперт Хлус. Сцяпан Бандера ніколі не супрацоўнічаў з фашыстамі. На 5-й дзень пасля захопу гітлераўцамі Львова ён быў арыштаваны і практычна ўсю вайну правёў у турмах і канцлагерах. Гэты складаны чалавек аднолькава ненавідзеў і саветы, і нацысцкую нямецчыну. Але каму ты пра гэта раскажаш у сённяшняй Беларусі і, вядома, Расіі? Не паверыць. Як не паверыць у тое, што ў Латвіі нароўні з савецкай забаронена і сімволіка нацысцкай нямецчыны. І не паверыць у тое, што ЗША уступілі ў Другую сусветную вайну 7 снежня 41 года, праз паўгода пасля СССР. І ваявалі. І першая высадка войскаў саюзнікаў у Еўропе здарылася ў жніўні 43 года. Тады Сіцылію вызваляў кантынгент 470 000 асобаў. І было гэта за год да высадкі ў Нармандыі. Агулам у той вайне бралі ўдзел 62 з 74 дзяржаў тагачаснага свету. 80% насельніцтва. Краіна ж, што панесла самыя вялікія страты насельніцтва, гэта не СССР. Страты Саюзу былі велізарныя – 27 мільёнаў з 209 мільёнаў насельніцтва краіны ў 41 годзе. Гэта 13%. Але Польша страціла ў 1,5 разу больш. 6 мільёнаў 200 тысяч з 35 мільённага даваеннага насельніцтва. Гэта 18%. Статыстычны факт, які не вывучаецца ў школах Беларусі. Но калі ўжо паспрабаваць заікнуцца, што другая сусветная, самая буйная трагедыя сусветнай гісторыі пачалася з супольнага распілоўвання Сталінам і Гітлерам усходняй Еўропы, што мы былі не на тым баку, дык не дадуць жа дагаварыць, з кулакамі кінуцца. Гэта ж Гітлер акупаваў, а мы выключна вызвалялі. Вельмі зручна. Таксама, як зручна праклінаць амерыканцаў, якія дазволілі ядравае бамбаванне Хірасімы і Нагасакі. Але гэта СССР атрымаў у выніку паўднёвую частку Сахаліну, Курылы, Манголію з паўночнай Карэі. Ну, вельмі зручна. Гэта ж не мы, гэта ўсё яны. А калі ўспомніць, што ў вермахце служылі да 1,5 мільёна грамадзянаў СССР, як з гэтым тады жыць? Сапраўдную гісторыю памяталі тыя, хто прыйшоў з вайны. Яны даўно памерлі. Прыйшоў новы час, і на плошах на 9 траўню спачатку паехалі ракеты разам з унітазамі і трактарамі, а потым і ракетам знайшлося выкарыстанне, і унітазы таксама сталі парадаксальным сімвалам новай вайны. Як яно далей будзе? Да ўжо, па вялікім рахунку, і ўсё роўна. Нашчадкі пераможцаў не выканалі галоўнага наказу продкаў. Ніколі больш. І ператварылі прынесеную вялікую ахвяру ў нешта пластмасавае, у комікс ад Беларусьфільму. Маладое пакаленне, маючы здаровую свядомасць, да сябе гэтую каламуць вядома, не пускае, няма матывацыі і дзякуй Богу. Рэальна ж гісторыя той вайны брудная, страшная і трагічная. Калі-небудзь яе давядзецца ўспомніць і расказаць нанова, каб нарэшце з ёй развітацца і адпусціць, і жыць далей, з мірам у сэрцы, не з вайною. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Пабачымся праз тыдзень. Ужо неўзабаве пачнецца галасаванне за трэці склад каардынацыйнай рады. Яно будзе доўжыцца 3 дні з 25 да 27 траўня. За дзень да пачатку галасавання ў пятніцу 24 траўня а 21 гадзіне на нашым тэлеканале адбудуцца вялікія перадвыбарчыя дэбаты. А вынікі выбараў у каардынацыйную раду выбарчая камісія абяцае агучыць ужо 8 чэрвеня.
Вернемся да галасавання. Яно пройдзе онлайн-фармаце на новай платформе «Беларусь ID». Распрацоўнікам выступае каманда Паўла Лібера, стваральніка пляцоўкі «Новая Беларусь». Цяпер магчымасці платформы для галасавання тэстуюцца журналістамі і удзельнікамі выбарчых спісаў. Ужо на наступным тыдні мы падрабязна апавядзём, як менавіта яна працуе. На гэты момант вядома, што для ўдзелу ў галасаванні спатрэбіцца нумар пашпарта і здымак, які адпавядае фота ў пашпарце. Паводле арганізатараў, дзеля бяспекі выбарнікаў зробленыя наступныя захады. Дэцэнтралізацыя платформы, то бок не будзе ніякага адзінага рэестру звестак. Інструкцыя наконт лічбавай гігіены для тых, хто ў Беларусі ці ездзіць у краіну. Дадатковыя захады ў абароне інтэрнэт-трафіку і персанальных звестак. Дзейнасць новага складу каардынацыйнай рады будзе скіраваная на стратэгічны дыялог з ЗША ды іншымі краінамі, дапрацоўванне дарожных мапаў з еўразвязам наконт узаемадзеяння і супрацы, захаванне пакету дапамогі дэмакратычнай Беларусі ад міжнародных партнёраў. І на сувязі з намі Павел Лібер, сузазнавальнік праекту «Новая Беларусь». Добрый вечар. Добрый вечар. Павел, да выбараў засталося 2 тыдні. На вас ускладзеная тэхнічная місія зрабіць вось гэтую галасавалку, праз якую адбудзецца самое ўласна галасаванне беларусаў за спісы ў каардынацыйную раду. Ці ўсё готово на гэты момант? Да, на текущий момент готова основная платформа, готовы все каналы. Сегодня мы уже пустили участников списков и представителей СМИ в том числе на то, чтобы ознакомиться с тем, как это будет выглядеть и работать. Ну и в принципе я хочу заметить, что мы решаем супер нетривиальную задачу, потому что мы пытаемся сделать то, чего в принципе в мире мало кто сделал. Вот провести полноценное голосование, инклюзивное, с участием людей внутри страны, снаружи страны, при этом децентрализованное, потому что у нас нет никакого источника, которому действительно можно доверять, где бы мы могли хранить все данные. То есть поэтому сегодня это достаточно сложная техническая задача. Я очень рад, что сегодня мы слышим достаточно хорошие отзывы от участников, которые участвуют в тестировании платформы. Ну и, соответственно, очень надеюсь, что 25-27 мая мы получим полноценный электоральный ивент. Ведаеце, адна з самых галоўных рэчаў ва ўсёй гэтай гісторыі гэта бяспека. Беларусаў гэта будзе хваляваць, асабліва калі мы кажам пра людзей, якія будуць галасаваць знутры Беларусі. Наколькі надзейная ваша прылада, якую вы робіце? Таму што туды трэба будзе загрузіць свой пашпарт, трэба будзе зрабіць фотаздымак свайго твару. Ну то бок, дзе гэта будзе ўсё фізічна знаходзіцца, змогуць ці не гэта ўзламаць, напрыклад, і даведацца, што хтосьці галасаваў на гэтай платформе, а пазней, як вядома, з такімі людзьмі могуць па-рознаму паступіць у беларускім сённяшняй рэчаіснасці. Да, это супер правильный вопрос, и это то, про что мы, безусловно, беспокоились в первую очередь. Именно поэтому я и говорю, что нам предстояло решить очень нетривиальные технические задачи. Значит, у нас есть несколько степеней, собственно, которые помогают нам обезопасить людей. Первое – это отсутствие как такового центрального реестра данных, который можно взломать и для того, чтобы какую-то информацию оттуда выкачать. Мы пошли на это абсолютно осознанно, потому что сегодня мы понимаем, у нас нет каких-то мест, которым бы доверяли все. Да? У нас нет какого-то странового органа, который мог бы быть, собственно, доверенным лицом для этого источника данных и так далее. Поэтому мы пошли по пути децентрализации, мы используем платформу голосования на основе технологии блокчейн, которая, соответственно, хранит всю информацию децентрализованно, то есть у нас нет никакой единой базы данных, у нас нет никакой единой точки атаки, куда, соответственно, можно прийти и, не знаю, взломать, скачать, подкупить кого-то, кто эти данные может, соответственно, кому-то передать. Попросту такой точки нет, это сегодня обеспечивается технологией. Поскольку это обеспечивается технологией, нам нужно было убедиться, что люди этому доверяют, потому что, безусловно, мы, когда делаем технологию, опять же, встает вопрос доверия к команде. Поэтому у нас есть еще несколько слоев здесь. Первое – это перед выборами вся платформа будет выложена в открытый доступ в виде open source, и люди могут, технические люди могут сами перепроверить, как это все работает. Второе – это платформа проводит сейчас, то
точнее, на платформе проводится, аудит безопасности независимой компании, не белорусской вообще, соответственно, на то, чтобы мы были уверены, что это все действительно безопасно. В дополнение к этому нам пришлось применить несколько очень нестандартных технических решений для того, чтобы люди внутри Беларуси могли голосовать безопасно. Соответственно, это там дополнительные клауд-технологии для того, чтобы на уровне интернет-провайдеров не отслеживалось обращение к серверам нашей платформы. Плюс к этому, поскольку точкой входа будет являться мобильное приложение, мы выпустим инструкцию, по которой нужно будет это мобильное приложение правильно удалить, таким образом, чтобы у человека не осталось записи о том, что он скачивал это мобильное приложение. И таким образом мы комбинируем достаточно много сложных технологических решений, которые будут проходить аудит, которые будут выложены в открытый код. И все это ровно для того, чтобы вот всю эту нестандартную задачу решить, потому что задача у нас действительно нестандартная. Ведаеце, калі вы гэта ўсё апісваеце, то мне нават чалавеку, які з тэхнікай даволі добра знаёмы, становіцца страшна, што гэта штосьці вельмі складанае будзе. Я думаю, што шмат каму будзе недасяжна нават, альбо просто не па сілах спампаваць, бяспечна зарэгістравацца, зрабіць усе крокі, выдаліць гэтую праграму. Яны просто могуць адмовіцца тады. Калі гэта так складана, яны просто могуць адмовіцца тады ад самого галасавання. Вы на гэта не глядзелі пад вось такім вуглом, што калі зрабіць гэта так складана, то адсякаеце вялікую колькасць людзей, якія маглі б паўдзельнічаць у гэтых выбарах? Смотрите, мы смотрели, и, собственно, финальное решение, которое у нас будет, это решение, которое мы переделывали много раз для того, чтобы прийти к наиболее оптимальному пользовательскому опыту. И на самом деле, в принципе, насколько я помню, ваши журналисты уже смотрели платформу, и с точки зрения простого обывателя она несложная. То есть, по сути, весь процесс регистрации, верификации и голосования занимает не больше 5 минут. А удаление приложения по инструкции занимает меньше 1 минуты. Поэтому технически это сегодня несложно для любого человека, у которого есть хотя бы базовые знания того, что мы называем там интернет-технологии. Да, безусловно, мы понимаем, что мы отсекаем людей, которые вообще не умеют пользоваться там мобильными телефонами, мобильными приложениями, интернет-технологиями. Но, опять же, к сожалению, мы находимся в тех условиях, когда нам постоянно нужно думать про безопасность людей и одновременно с этим про достаточно надежные способы верификации, дедупликации. И поэтому это компромисс, на который мы сегодня идем, для того, чтобы, соответственно, с одной стороны сделать решение безопасным, пусть и сложным, с другой стороны, соответственно, мы понимаем, что да, нужно будет скачать приложение, да, нужно будет удалить его по инструкции. Тады наступнае пытанне, якія таксама вельмі важнае, гэта ці вашая праграма спалучаная, напрыклад, з базай пашпартоў, якую ў свой час выпампавалі кіберпартызаны, яна зможа правяраць, напрыклад, рэальнасць існавання той ці іншай асобы? Нет, мы специально не интегрировались ни с какими сторонними базами, потому что любая интеграция вызывает дополнительный вопрос о доверии к источникам данных, с которыми мы интегрируемся. Соответственно, мы проводим процедуру KYC, это know your customer через авторизированного партнера, который делает это для крупных интернет-банков, для крупных интернет-провайдеров, которые сертифицированы это делать. И ровно потому, что мы сегодня хотим использовать максимально доверенные сертифицированные технологии, мы осознанно отказались от интеграции сразу с несколькими возможными источниками, которые бы нам теоретически могли помочь, но вызвали бы еще больше дополнительных вопросов, потому что тогда бы все спросили: давайте мы посмотрим, правильно ли вы синтегрированы, покажите нам базу этих паспортов. Да? И мы все равно приходим к какой-то точке, когда мы понимаем, что нам приходится создавать систему, которая изначально технологически надежна, не используя каких-то исторических данных. Тады яшчэ одно пытанне. Вялікая колькасць беларусаў, якія ўцяклі пасля 2020 года, не могуць памяняць свае пашпарты ў часткі з людзей, яны ўжо скончыліся. Ці можна будзе прагаласаваць па пратэрмінаваным пашпарце, які ўжо не дзейны, у якога тэрмін важнасці ўжо скончыўся? Смотрите, технически эта возможность будет. Я не знаю финального решения, которое принял ЦИК, потому что, смотрите, мы здесь технологический подрядчик, соответственно,
А ЦИК сегодня это доверенная организация, которая принимает подобные решения. Поэтому этот вопрос правильнее адресовать им. Мы можем как бы и принимать просроченные паспорта, и запретить это делать. Насколько я помню, последние обсуждения были, чтобы принимать просроченные паспорта ровно по причине, которую вы озвучивали. Но финальный ответ, я думаю, сможет дать ЦИК. Я у вас запытаюся, конечно, гэтае пытанне можа палегчыць працу нехарошым сілам, якія нас могуць слухаць, але ці ў вашай Тогда я на праграме него не отвечу. ці ў вашай прыладзе, як вы самі лічыце, ёсць слабыя месцы? Можаце іх не называць, але скажыце, ці вы самі адчуваеце, што ў ёй ёсць нейкія вось вузкае горлышка у гэтай праграмы? Я бы не сказал про узкое горлышко, как бы, потому что технологически, как я уже сказал, у нас достаточно выверенные решения. И технологически у меня нет каких-то серьезных сомнений. Ну, то есть, я думаю, что важно потратить сейчас время перед выборами на коммуникацию, что такое КС, зачем нужен КС. Мы распространим заранее инструкцию. Но, безусловно, наверное, самое узкое место в технологиях – это всегда, как я это называю, лень людей, потому что не все готовы следовать инструкциям, не все готовы сохранять цифровую гигиену, кто-то считает, что обойдется, поэтому мы очень много времени потратим на то, чтобы все-таки людей обезопасить, и вот это всегда самое узкое место. Ведаеце, можа, гэтае пытанне не да вас, апошняе вам задам, але ўсё ж такі спосабы маніпуляцыяў вынікамі галасавання яны існуюць. Я думаю, што яны вам таксама вядомыя, калі, не ведаю, актыў БРСМ ці Белай Русі просто папросяць прынесці пашпарты, прагаласаваць за тую сілу, за якую яны ім будзе больш падабацца умоўна там рэжыму. Вы разумееце, што такая магчымасць таксама ў іх застаецца? Смотрите, да, и это, опять же, решение за ЦИК, потому что если формально это будет честное, правильное голосование людей с белорусскими паспортами, то мы, безусловно, не можем знать, они там в БРСМ или не в БРСМ, и именно так работает демократия. Но вариантов против всех нет. Прабачце, гэта не так працуе дэмакратыя. Гэта ўжо спецаперацыя, тады гэта не выбары, а гэта ўжо тады спецаперацыя рэжыма. Калі яны цэнтралізавана правядуць пару тысячаў чалавек, якія прагаласуюць, то это спецаперацыя, і гэта маніпуляцыя выбарамі. Гэта не дэмакратыя. Да, но смотрите, тут очень важно, что на технической стороне мы достаточно четко можем понимать, что у нас есть какие-то необычные всплески, или что у нас какой-то резкий поток там одновременно там людей из Белоруссии, как бы с похожих адресов и так далее. Я не буду сейчас углубляться глубоко, простите, потому что это может помочь нашему замечательному режиму, да, но будут сигналы, которые позволяют понимать, происходит это или нет. Как бы, если вдруг весь БРСМ захочет создать явку в КС, то, соответственно, будет решение Центральной избирательной комиссии, как на это смотреть. Ясно. Вельмі веру ў тое, што такія моманты вы ўсё ж такі будзеце адсочваць. Дзякуй вам вялікі, Павел Лібер, сузаснавальнік платформы «Новая Беларусь», маім спадарства госцем. Добрага вам вечара. У Літве сёння абіраюць прэзідэнта краіны, а таксама праходзіць рэферэндум аб захаванні грамадзянства. На гэты момант яўка склала больш за 59%, і гэта адзін з самых высокіх паказнікаў гісторыі. За высокую пасаду змагаюцца 8 кандыдатаў, у тым ліку дзейны прэзідэнт і прэм'ер-міністарка. Падчас папярэдняй прэзідэнцкай кампаніі ў 2019 годзе пытанне беларускай АЭС было картай, якую прэтэндэнты на пасаду актыўна ўжывалі ў выбарчай гонцы. А як выглядаюць справы зараз? Наш калега Евгений Титов сочыць за плебісцытам у Літве. Эканоміка, еўрапейскія праблемы, пытанні абароны і Беларусь. Адна з галоўных праблемаў на прэзідэнцкіх дэбатах у нашых паўночных суседзяў. Лідэр апытання, дзеючы прэзідэнт, што спадзяецца на другі тэрмін, тут катэгарычны. Беларусь, будучы васалам Расіі, страціла любыя рэшткі незалежнасці, калі сфальсіфікавала выбары. І мы гаворым, што можна з Беларусю будаваць дачыненні. Спадарства, не будьце наіўнымі, з Беларусю не будзе ніякіх адносін, нават калі вы вельмі гэтага хацелі б. Беларусь ва ўсіх сэнсах загразла ў даўгах перад Расіяй, залежыць ад Расіі ў эканамічным і ваенным плане.
Зусім іншага меркавання трымаецца Эдуард Асвайткус, прафесар медыцыны, што працуе ў Каўнасе савецкіх часоў. Кароткі лікбез ягоных палітычных поглядаў. Падчас пандэміі ковіду выступаў супраць прывівак, лічыць, што Літва застаецца ў складзе СССР, а ў еўразвяз уступіла, маўляў, махлярскім шляхам. Такая палітычная платформа гарантуе каля 5% падтрымання. Пазіцыя па беларускай праблеме прадказальная. Калі ў нас на літоўскай тэрыторыі Ціханаўская, якая ў нашых калідорах улады прадстаўляе Беларусь, то мы наўпрост умешваемся ва ўнутраныя справы іншых краінаў. І калі чуецца, што трэба ўзброеным шляхам зрынуць уладу ў Менску, то мы ствараем нагоду уладам у Менску казаць, што яны не пачуваюцца ў бяспецы з-за Літвы. Наша палітыка ў дачыненні да Беларусі і Расіі правакацыйная, і калі мы правакуем, можам атрымаць удар у адказ. Тым часам у літоўскім сейме выстава «Творы з керамікі ў народным стылі». Іншы кандыдат на прэзідэнцтва Андрус Мазуроні скажа пра мастацтва палітычнае. Маўляў, літоўцы і беларусы стагоддзямі жывуць поруч, а таму, мяркуе палітык, у гэтым пытанні Літва патрабуе стратэгіі на дзесяцігоддзі наперад. Гэта пазіцыя паміж Наўседам і Вайткусам, а пытанні даюць яму не больш за 2% падтрымання. Одна стратегия должна быть направлена на режим белорусский, на мой взгляд, нелегитимный режим. И совсем другая стратегия должна быть направлена на белорусское население. Белорусский народ как раз может быть тем народом, который может тут проживать, может тут растить детей, работать, платить налоги, кстати. Іншы аспект гэтай дыскусіі – транзіт беларускай прадукцыі праз Літву. З 2022 года літоўскія чыгункі больш не перавозяць у гнаенне беларускалію. У межах санкцыяў і развяза абмежаваная перавозка расійскіх тавараў. На прэзідэнцкіх дэбатах гэтую тэму закрануў Ігнас Вігеле, доктар права, былы кіраўнік літоўскай адвакатуры. Хтосьці назаве яго прарасійскім, але сам палітык лічыць сябе прагматыкам. На 4-м месяцы вайны быў часткова забаронены транзіт тавараў у Расею. Нават дыпламаты ЗША ацанілі гэта як пагрозу Літве. Пазней расійскі бок пагражаў нават ваенным адказам. Значыць, мы павінны ажыццяўляць вельмі прагматычную міжнародную палітыку. Прэм'ер-міністрка Літвы Інгрыда Шаманіце таксама балатуецца ў прэзідэнта, а пытанні даюць ёй пачэснае другое месца. Уяўленне, што мы можам ставіцца да Беларусі неяк інакш, напрыклад, дазваляючы перавозіць праз нашу тэрыторыю ў гнаенні і пры гэтым не заўважаючы, што там звыш 1000 палітвязняў. Яно не ўпісваецца ў мае рамкі. Мы павінны і надалей прымаць і усяляк падтрымліваць людзей, якія супраціўляюцца рэжыму і якім пагражае пераслед. Такім чынам, тройка лідараў цяперашні прэзідэнт Гітанас Наўседа менш за 30%, прэм'ер-міністрка Інгрыда Шаманіце больш за 14% і адвакат Ігнас Вігеле каля 13%. Прысутнасць тут Ігнаса Вігеле галоўная нечаканасць кампаніі. Найзаможнейшы кандыдат, які паказаў мільённыя прыбыткі. Вігеле за паглыбленне супрацы з НАТО і ўмацаванне абароназдольнасці, але пры гэтым мяркуе, што трэба аднаўляць дыпламатычныя адносіны з Расіяй. На электаральнай шахматнай дошцы Вігеле не кароль, але дакладней не пешка. Яму прарочаць галасы інтэлігенцыі. В обществе он высказывает много идей, и можно сказать, что он собирает голоса таких людей, которые желают больших перемен, нежели могут представить традиционные политики. Акрамя справаў беларускіх і расійскіх абмяркоўваюць безліч іншых тэмаў. Сярод галоўных абаронны бюджэт Літвы. Некаторыя прапануюць павялічыць яго да 4% ад ВУП. І трэба разумець, якія пытанні сталі найважнейшымі для шараговых выбаршчыкаў. Адзінае пытанне, пра якое ўвогуле кажуць, гэта абмежаванні для грамадзян Расіі і Беларусі. Ці павінны абмежаванні быць аднолькавымі, ці з пэўнымі агаворкамі. Але гэтае пытанне не самае вострае, не самае актуальнае для радавога выбарніка. Яго заглушаюць ваенная бяспека, ваенныя закупкі, формы дапамогі ўкраіне. Ці павінная Літва пасылаць сваіх вайскоўцаў у навучальныя місіі? І тут Беларусь не самы важны фактар. Як і на папярэдніх выбарах, літоўская МЗС запрасіла назіральнікаў з АБСЕ, арганізацыі па бяспецы і супрацоўніцтве ў Еўропе, з агаворкай без прадстаўнікоў Беларусі і Расіі. У адказ АБСЕ заявила, что наогул не проедет на выборы. У Литве не моцно стурбовались. Идут выборы в Литве, и за ними наблюдают представители России и Беларуси, которые типа имеют какое-то право оценивать, все ли в порядке в этих выборах. Да пошли они лесом.
Апошняе месца за Гедрымасам Еглінскасам, экс-намеснікам генсеканата. Ён за максімальную прысутнасць ЗША і іхных інтарэсаў у Літве. Евген Титов, Здзіслав Вайцехоўскі, Всеволод Шлыкаў, Белсат. І вось уже вядомыя першыя вынікі экзіт-полаў. Гітанас Наўседа набірае амаль 50,3% апытаных выбарнікаў. На другім месцы экс-дэпутат мясцовага сейму Рэмігіюс Жэмайтаціс. Калі вынік пацвердзіцца, або дакладныя падлікі дадуць яшчэ болей галасоў дзеючаму прэзідэнту, то ў выбарах не будзе другога туру, а дзейны прэзідэнт пераможа ўжо ў першым. Аднак пакуль перавага Наўседы ў межах статыстычнай памылкі. Пра палітзняволенага адваката Максіма Знака, асуджанага на 10 гадоў ва ўмовах узмоцненага рэжыму. Пакаранне ён адбывае ў папраўчай калоніі Відзьба. Апошняе, што вядома, Знака неаднойчы змяшчалі ў ШИЗА і ў памяшканне камернага тыпу. Пакуль жа з ім была сувязь, палітвязень паспеў перадаць на волю турэмныя апавяданні, у якіх апісвае побыт у турме ды маленькія радасці ў няволі. Упершыню апавяданні апублікавалі ў траўні 2022 года на старонках расійскага часопісу «Знамя». Увосень выдавецтва «Время» выдала кнігу па-расейску. Пазней «Закамерон» быў перакладзены на беларускую, англійскія мовы і ў аўдыёфармаце кніга пабачыла свет на нямецкай. І вось на гэтым тыдні замалёўкі Максіма Знака ажылі ў пастаноўцы вольных купалаўцаў. 2 паказы прайшлі пры поўным аншлагу. На апошняй рэпетыцыі, ды ўласна на паказе спектаклю «Закамерон» пабывала Марэля Дакуцька. Сутарэнне музею ў вольнай Беларусі. Калі трапляеш сюды ўпершыню, складаецца ўражанне, што крочыш праз турэмныя калідоры беларускай турмы. Але сёння гэты антураж як ніколі пасуе, бо менавіта тут адбываецца апошняя рэпетыцыя перад прэм'ерою спектакля вольных купалаўцаў па кнізе палітвязня Максіма Знака «Закамерон». Давайце зазірнем за кулісы. «Закамерон» – зборнік са 100 турэмных апавяданняў, які Максім Знак напісаў у менскім Сезана Валадарскага. У кароткіх замалёўках зняволены адвакат апісвае побыт у следчым ізалятары, суіснаванне ў маленькай прасторы камеры з незнаёмымі людзьмі, ды той, як чалавек прымае новую для сябе рэчаіснасць і вучыцца жыць паводле правілаў няволі. А ў гэты дзень ён вывучыў новае слова. Паруха. Парушэнне. Паставіць спектакль паводле кнігі «Вольныя купалаўцы» задумалі яшчэ летась. На Валдарцы быў расстраляны ягоны прадзед. І ён хадзіў тым самым калідорам расстрэльным. І пра гэта мы ў тым ліку, здаецца, і расказвалі тады, на ноч расстраляных паэтаў. Яго прадзед быў расстраляны, дзед быў рэпрэсаваны. І Максім, атрымліваецца, падтрымлівае такую сямейную традыцыю у гэтым сэнсе. У благім. Вядома, што гэта не тая традыцыя, якую варта было б падтрымліваць. Да рэалізацыі задумы прыступілі толькі сёлета ў сакавіку па падтрыманні спектаклю ў рамках праекту «Арт-пауэр Беларусь», Беларускай рады культуры і дацкага культурніцкага цэнтру. Пачалі, вядома, з выбару апавяданняў, праводзячы для гісторыяў калектыўны кастынг. Напрыклад, там все адмаўляліся, казалі, не, гэтае апавяданне нейкае там не ў нашым сэнсе, не ў нашым канцэпце, а там хтосьці казаў, не, тут штосьці ёсць, гэта кранае, гэта мусіць быць. Рэжысёр тады казаў, дакажы. І ўсё, і мы пакідалі гэтае апавяданне, і чалавек прыходзіў, рыхтаваўся, начытваў, даказваў, што гэта мае права быць, і мы праз гэтае апавяданне штосьці можам данесці. Такім чынам, для спектаклю «Закамерону» выбралі з дзесятак замалёвак, якія стварылі цэласную кампазіцыю штодзённасці зняволеных. Ды адклалі на тыдзень. А пракуроры колькі запатрабавалі? Ды там усе новыя, акрамя мяне. І суддзя, і пракурор. Пасядзелі, паўспаміналі, што было год таму, задалі 2 пытанні і разышліся. Цярпіла не прыйшоў! Мэта спектакля была паказаць простых людзей. Гэта можа быць я, гэта можа быць хтосьці іншы, як яны апынуліся ў тых умовах і як яны выжываюць, як яны находзяць нейкія спосабы дабраць нейкай сілы, дабрыні, гумару і выжываць там насуперак усяму, што адбываецца.
Між сабой акторская трупа называе спектакль турэмным кватэрнікам, бо адмыслова для яго былі створаныя музычныя ўстаўкі, песні на вершы палітычных вязняў, музыку да якіх напісаў фронтмен гурта Джей Морс Уладзімір Пугач. Змрокам безгасальнага святла аддаленнем адчуваў няволі, абяцаннем раннім без статолі. На Велікдзень снілася турма. Ён жа разам з акторамі Олегам Гарбузам і Сергеем Чубам выконвае адну з роляў. Параўноўваць себя з героямі складана. Калі персанаж такі жа, як ты, вось менавіта гэта дапамагае уявіць сабе, як бы ты паводзіў себя на гэтым месцы, як бы ты адчуваў гэта ўсё. І з цягам часу, вось у межах працы над праектам, такая нейкая ўнутраная эвалюцыя атрымалася. Я час ад часу лаўлюся на думцы, што уяўляю сябе такім вязнем, і гэта вельмі, вельмі, вельмі непрыемна. І людзі, якія пашлі на гэтую ахвяру, ну і раней у мяне вызывалі вялікую павагу, зараз яшчэ большую. Рэжысёрам спектаклю выступіў Войцех Урбанскі, які ўжо працаваў з творамі беларускіх аўтараў. Рэжысёра зацікавіла дакументалістыка працы Знака і ягонае іранічнае стаўленне да умоваў, у якіх ён апынуўся. Мне кажется, что очень важно напоминать об этом, что люди там сидят, а с другой стороны, очень важно, чтобы не говорить это только тем, что смотрите, как мы страдаем, как бы, да, то есть и этот материал дает возможность во многих местах тоже какого-то, как ни странно, легкого напоминания об этом, то есть какого-то через смех тоже, через абсурд. І акторам было важна захаваць у інсцэнізацыі менавіта тонкі гумар і абсурднасць замалёвак. Дзень прэм'еры і ў гэты вечар вольныя купалаўцы зрабілі адразу два паказы спектакля «Закамерон» па кнізе Максіма Знака. На малой сцэне драматычнага тэатру і чакаецца аншлаг, бо квіткі на гэтыя два паказы былі раскуплены практычна за сотні. Распачаўся спектакль з песні на вершы Максіма Знака з прадмовы да кнігі і працягнуўся замалёўкай пра новенькага сядзельца ў камеры, які верыў, што зможа аспрэчыць вынесены яму вырак праз міжнародны суд. Бо куды звярнуцца, яму падказаў вязень калоніі строгага рэжыму. Маўляў, працуе. Ён балец корпусу кэши, ты откладываешь и все, покупки нашего действия нет, обрывок папера. А между руками обвинувачивания размашистый грамма было написано два слова. Суд, куда ему пора или вернуться. Суд лінча. Па зале пракаціўся ціхі смех. Гэтак жа з усмешкай гледачы прымалі і гісторыю пра суп, які ўрэшце можна было з апетытам з'есці. Ці спробы герояў пацешыць сябе фантазіямі, што яны зусім не ў турме, а ў доўгім падарожжы цягніком, у якім толькі і нараканняў, што праваднікі рэдка разносяць гарбату. Ці асаблівую любоў да турэцкіх серыялаў. Звонку знадворку, дзе вуліцы неба і коркі. Сверху с поверхни, а не листа, ни поверки. Вся твоя правда ни в утру не похована. А вось ад кранальных гісторыяў, як, напрыклад, пра зруйнаваную канвойным радасць у выглядзе снежнай бабы, якую з асаблівай любоўю і асалодай зняволенай вылепілі ў прагулачным дворы, куды назвалі Машай, у гледачоў прыступалі слёзы. Скончыўся спектакль прамоваю Максіма Знака да родных, і гледачы яшчэ доўга не адпускалі актораў са сцэны. Вольныя купалаўцы спадзяюцца, што «Закамерон» стала ўводзе ў іхнай рэпертуары, і паказы спектаклю пройдуць не толькі ў Варшаве. Пакуль жа трупа шукае магчымасці для паўторнага выступу ў чэрвені. Марыля Дакуцька, Белсад. Расейцы напорыста наступаюць на харкаўскім накірунку. Ледзь не штодня на гэтым тыдні прыходзілі навіны пра чарговую вёску, захопленыя нападнікамі. На гэтым фоне адбываецца эвакуацыя мірнага насельніцтва.
Камандзір аднаго з падраздзяленняў ЗСУ адзначыў, што вораг прасоўваецца так хутка, бо на гэтым участку фронту не было ўзведзена ніякіх фартыфікацыяў ці мінных палёў. Высокапастаўленыя украінскія вайскоўцы кажуць, што стратэгічна ніякіх зменаў не адбываецца. Расія на некаторых участках фронту паляпшае тактычнае становішча, на іншых траціць перавагу. Але заходнія вайсковыя назіральнікі адзначаюць, што лепшага часу для наступу Пуцін не мог і прыдумаць, бо Украіна працяглы час застаецца без новых паставак заходняга ўзбраення. У выніку, каб утрымаць тэрыторыі на Харкаўшчыне, Кіеў будзе вымушаны перакідваць войскі з Донбасу, што аслабіць і без таго праблемны накірунак. Так што на наступным тыдні нашая і вашая ўвага дакладна будзе прывязаная да другога па велічыні горада Украіны, Харкава, і таго, што там адбываецца. На гэтым развітваюся з вамі. Гэта быў тыдзень з Ігорам Кулеем. Зычу вам добрага вечара і ўдалага новага тыдня. Да сустрэчы ў эфірах на Белсаце.